Вітаю, я SEO кампаніі. Мы ствараем прадукт. І ў мяне важныя навіны. Замест таго, каб вынуць рукі з уласных задніц і развіваць свой прадукт, я за радасцю хачу вам паведаміць, што мы запхнулі туды штучны інтэлект і звольнілі палову штата. Сустракайце нашага новага шаі-асістэнта. Тыя, хто засталіся ў аддзеле маркетынгу, назвалі яго... якое-небудзь звычайнае імя белага мужика. Брэнд? Наш новы шаі-асістэнт Брэнд. Гэй, Брэнд, гэтым месяцам я заплаціла ў 4 разы больш за падпіску. Ты можаш праверыць? Вітаю. Крысціна. Я Брэнд. З чым табе дапамагчы? Вітаю, Брэнд. Гэтым месяцам я заплаціла ў 4 разы больш. Можаш праверыць? Вядома. Вось як ты можаш перазагрузіць мадэм. Менавіта. Мы звольнілі ўвесь аддзел для працы з кліентамі, што сэканоміла нам багата грошай. І мы патрацім іх на вашу карысць. Мы патрацілі ўсе грошы на маркетынгавую кампанію для нашага прадукта. Мой пляменнік Тэхнар і ягоныя аднакурснікі сказалі, што гэта файная ідэя. Гэй, Брэнд, парай мне добрыя італьянскія рэстараны недалёка ад мяне. Вітаю. Чарльз. Я Брэнд. З чым табе дапамагчы? Гэй, Брэнд, парай мне добрыя італьянскія рэстараны недалёка ад мяне. З радасцю. Дасылаю твой... Нумар крэдытнай карткі. Да? Кітайскіх хакераў. Чаго? Ты толькі паглядзі, колькі ў нас прыгожых танцораў. Мне цяжка засынаць, ведаючы, што калі Бог існуе, я буду гарэць у пекле за ўсю дурасць, якую я ўчыніў. Прадукт. Цяпер з Брэндам. Разам вы заробіце нам грошы. Пакуль не адбудзецца вялікая уцечка даных, і мы не схаваемся ў Эквадоры ад шматлікіх позваў у суд.